Вітаю ўсіх у студыі Зміцер Лукашук, і мы абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. У нас у студыі, як мы вам і абяцалі, не так часто, як хацелася б, але тым не менш дайшоў нарэшце ізноўку да нас самы імпазантны палітычны аналітык беларускай супольнасці Віталь Цыганкоў. Прывіталі. Знаходзіш новыя словы кожны раз. Столько дзеля гэтага варта прыходзіць в твой эфир. Вот заманиваю таким чынам. Ну, але ўсё ж таки, Віталь, ты мне цікавы з розных меркаванняў экспертных, але як, ну я так жартам паўжартам, але ўсё ж таки як наш асноўны спецыяліст по амерыканскай палітыцы і Трампу, як галоўны трампіст беларускай супольнасці. Скажи мне, я жарту спецыяліст, да, спецыяліст, каб не было тут розначытанняў. Да, ну але знаете ли, що можа быць, тым не менш не галасуе, таму кім ён там з'яўляецца на самой рэчы, это яго асабістая справа. Все ж таки я тут пачытаў днямі такі допіс, а не будзем хаваць ад кого, таму што ён быў адкрыты, ад Навумчыка, які напісаў слово так конкретно такое: ужо відавочна, што пераможа Трамп. Гэта відавочна? Нет, мне это абсолютно не відавочна. Больш за тое, я бы нават сказаў, што сёння я бы даў бы гэтаму варыянту менш працэнтаў, чым у часе нашага апошняга эфіру. Вось, паколькі адкінем бок варыянт, што яго не дапусціць да выбараў. Гэта, ну, тады няма чаго абмяркоўваць. Вот. А нават калі яго дапусціць да выбараў, бо мне здаецца, ну, як некаторыя кажуць, што Трамп можа не выйграць толькі ў выпадку таго, што ён сам себе устроіць паразу. І ён в пэўнай ступені как бы вот робіць шмат нейкіх такіх рэчаў занадта, можа быць. Ну, не памылкі, а рэчы, якія могуць, скажем, аднесці ад него нейкіх выбаршчыкаў. І в гэтым сэнсе, ну, на сёння сапраўды, вось як это не парадаксальна казаць, і можа в нейкай ступені гэта можа быць, ну, хтосьці ўспрыме як ганебна для Амерыкі, ну, хтосьці можа ўспрыме спакойна, но сапраўды гэта бітва вось гэтых двух немаладых людзей, і яна в тым, хто менш наробіць гадасцяў, памылак і непрыемных рэчаў. Не в тым, хто ярчэй себе правядзе, а в тым, хто ярчэй наробіць памылак. На сёння, вось, мне здаецца, гэта так. І, ну, в пэўнай ступені Трамп, ён, як бы, мне здаецца, тут не горш Байдена себе паводзіць, а робіць нейкія заявы, рэчы, якія могуць зніжаць яго электаральную базу. Але ж, калі мы памятаем, ён мінулыя выбары, ну, значнай ступені выйграў, дзякуючы ось сваёй папулярнасці, сваім твітам, сваёй вот раскруткі ў сацыяльных сетках і разуменнем таго, да чаго імкнецца, умоўна кажучы, глыбінны амерыканскі народ. Ён згубіў это разуменне? Не, просто, ну, ёсць элемент таго, што тады это была навізна, ўсё-такі такі незвычайны чалавек, і ён быў прэзідэнтам за гэты час. Таксама, як звычайна бывае з любым чалавекам, які становіцца прэзідэнтам, робіць памылкі, яго папулярнасць чысцей меншая. Вот два, дарэчы, такіх, тры нават выпадкаў, калі прэзідэнт ЗША выйгравалі другія выбары з большай перавагай, чым раней. Гэта, ну, скажем так, не будзем лезці ў глыбіню векоў, а на нашай памяці гэта Рэйган, а потым Клінтон і Абама. Гэта вось тыя, хто выйгравалі не на тоненького, а з вялікай перавагай, дзе ніхто не сумняваўся, што яны выйграюць другія выбары. І в гэтым выпадку, ну, ні Трамп, ні Байден не з'яўляюцца такімі. Ясна ўжо на сёння, што гэта будзе на тоненькага вынік выбараў. І калі Трампу можа перашкаджаць адно, там сказаць, яго, ці вот яго такі, я б сказаў бы, такія хістанні паміж папулізмам і кансерватызмам, і хістанні паміж занадтай рэзкасцю і патрэбнай рэзкасцю, каб набіраць новых. Вот это вечная такая для палітыка праблема, бо 2-3 гады яшчэ разглядалася, што самы можа быць папулярны і патэнцыйна пераемнік яго на пасадзе кандыдата ад рэспубліканцаў, гэта губернатар ДеСантас, губернатар Тэхаса, які, здавалася, все мае магчымасці, каб Трампа зрушыць, перамагчы. І ён здзьмуўся. Чаму? Бо ён занадта аказаўся такім кансерватыўным. Там в Тэхасе все это радыкальна, там супраць там нейкай вот гендернай там
школах там палітыкі супраць там абортаў, супраць трансгендерных гэтай тэмы, это многія зараз все яшчэ супраць, але ён аказался занадта кансерватыўным. Трамп в этом сэнсе он популіст, ён же ніколі там супраць абортаў не выказваецца на самой справе, ён мацюкае там Байдена, мацюкае дэмакратаў, мацюкае левых, там вот это то, что называется вокеизм, это вот такие крайне левые, такие политкорректные прогрессисты. Вось. Але ён при этом не з'яўляецца таким ідэйным консерватором, за что его многие идейные консерваторы в складе республиканской партии не любят. Он не Рейган. И он таки популист, который склались по іншым обставинам, цалкам мог бы быть кандидатом от демократов, коли бы он в тыя годы, коли он вырашил идти на выборы, сказал бы, что он идет от демократа, но там не было места ему, там была Хиллари. А теоретично таки популист, он мог бы быть абсолютно и кандидатом от іншай партии. Так что вось так я разглядаю на сёння вот гэтую бітву. Абсолютно не лічу, что Трамп менавіта лёгка перамагае, ні в якім разе няма ніякіх паставаў і паказваюць тыя апытанні. Ёсць такі яшчэ фактор гэтага незалежнага кандыдата Кеннеді, который все-таки, мне выглядае так, что перш за все забере галасы ў дэмакратаў і патэнцыйных выбаршчыкаў Байдена, бо все-таки Трамп, ён акумулюе свае галасы дастаткова радыкальна. Вось. А ён таксама такі антысістэмны, такі ён там супраць ковідных абмежаванняў, вельмі цікавы такі кандыдат з того пункту гледжання. І звычайна кандыдаты трэцяй сілы не набіралі шмат. Ёсць рэкорд, по-моему, такі мільярдэр Рос Перо 80-й 12-14 набраў. Гэта был рэкорд вось такога трэцяга кандыдата, скажем, трэцяй сілы. А звычайна набіраюць пару процентаў. Но гэта ж пару процентаў тэоретычна ад кагосьці яны забіраюць. Ну і цяперашняя социология показывает, что Кеннеди, который может набрать и не пару процентов, а больше, ён забере, видать, от Байдена. Может быть, так само гэта улічваюць некаторыя в своих прогнозах. Мне вось просто цікавы такі момант. Я разумею, что как бы тут в аўтарытарных краінах на того там нават до 20-го года на Лукашенко, калі глядзець, то как бы шмат хто ў беларускім грамадстве там падыходзіў такое: о, глядзі, нейкага там яму святы дух сына трэцяга прынёс, нейкую там жонка невядома дзе там гульнуў на баку, вот і ўсё так. О, маладзец. А калі браць захад с традыцыйнымі падыходамі, с каштоўнасцямі, с дэмакратычнымі нейкімі вот всеми этими забабонамі, і тут раптам Трамп з усім яго іміджам варугі, злодзея, бабніка, насільніка, там яшчэ невядома што. Былі ж абвінавачванні, што ён там нібыта некага там згвалціў, там ці яшчэ што-небудзь. І вот раз, і там такая падтрымка. Дык пра што мы кажам тады? Што как бы глыбінны народ, ён паўсюль аднолькавы? Нет, па-першае, многія гэта не вераць, штосьці тут перабольшана, штосьці тут, наконт згвалтавання, то я думаю, мы павінны асцярожна выказвацца так у эфіры, хоць мы не Не, мы ж не абвінавачваем яго, мы сказали про тое, што былі такія чуткі. Ніхто нічога не чуткі, это што значыць? А можа ён недзе там дзяцей гвалціць? У любым выпадку, нават калі з'яўляюцца чуткі, гэта ўплывае на імідж палітыка. У адмоўным ключе, в прынцыпе, павінна было бы. Чего Трампа вспоминать-то? Была Моника Левинский у Билла Клинтона, и гэта не чуткі, а это цалкам доказаны. І дзе той Билл Клинтон пасля гэтага? Ён потрапіў под імпічмент, але дзякуючы гэта не таму, што ён меў сексуальныя адносіны. Імпічмент ему быў, скажем, спроба імпічмента таму, што ён хлусіў перад, скажем, следствам. Там не следство, там по-іншаму называецца, але што ён перашкаджал правосуддзю сваёй хлуснёй. Это знакомитая эта фраза, которая вошла в многие мемы. I had no sexual relations with this woman. Я не имел никаких сексуальных адносінаў з гэтай женщиной. А потом все это расписано в деталях. Моника там постаралась, Левинский расписала конкретно и як. Вот. Так что, нельга сказать, что Трамп тут першы. Вспомним Кеннеді, боже мой, это тады был іншы свет без социальных сеток, але это проникало не только в чутки, это проникало в прессу, его адносіны з рознымі жанчынамі. Так что не трэба так уж перабольшваць гэты фактор. Ввогуле, калі казаць пра захад, як вы выразілись,
захад, то тут вельмі рознае стаўленне там у французаў і у амерыканцаў. В гэтым сэнсе амерыканцы адрозніваюцца публічна, знешне. Яны вось гэта вельмі, скажем, лічаць вельмі важным. Это тым, што яшчэ в Амерыцы вельмі моцнае параўнанне з той жа Францыяй там і в цэлым Еўропай, рэлігійны кампанент вось гэтых там запаведзей, як павінен паводзіць чалавек, ясна, но сутыкаецца з значнай ступенню крывадушнасці, што гаворыць публічна адно, робіць іншае, і многія это разумеюць, и, конечно, с тягом часу все это меняется, все это снижается. Вот это моральное, скажем, аспект американской политики, але он застаецца в адрозненне от Франции, где вогуле на это никто не звяртаў увагі асаблівай. В Америце гэта вось да. Так что, Трамп, ён то, что показывае его выпадок, что все-таки важно людям, перш за все, якія, на іх думку, палітычныя рэчы будзе праводзіць гэты прэзідэнт, а не его асабісты імідж. Вот этими всеми прыкладамі, пачынаючы ад Кеннеди Трампа, і мне здаецца, я пераканал, што гэта все-таки не з'яўляецца галоўным нават для амерыканскіх выбарнікаў. Калі казаць, дарэчы, пра палітыку, шмат было папярэдне абвінавачванняў у ці падазрэнняў, скажем так, сувязяў Трампа з Путиным там ці з маскоўскім рэжымам. Наколькі верагодна, што Трамп, калі прыйдзе да ўлады, ён альбо будзе праводзіць прарасійскую палітыку, умоўна так назовём, альбо будзе следам за фактычна ўсімі папярэднікамі сваімі прэзідэнтамі ЗША гадзіць у расійскіх пад'ездах. Думаю, да. І, першая ж, скажем так, першая кадэнцыя Трампа, нічым не пацвердзіла нейкіх катастрафічных прарасійскіх прагнозаў. Яго прыхільнікі, калі ўж казаць сапраўды пра палітыку, я вось тут, хотел уже там зачепиться за ваш там намек, трампіст, не трампіст, маецца на увазе, што да, пару разоў я пісаў в тыя гады нейкія допісы, калі я, не то, што абаранял Трампа, я выступал за тое, што трэба, па-першае, падыходзіць аднолькавымі стандартамі да розных людзей, а калі нешта Трамп робіць тое ж самае, што робяць яго папярэднікі, а яго за гэта пачынаюць мацюкаць, крытыкаваць, это, напрыклад, сцяну з гэтай несчастную мігрантскую, эту сцяну з Мексікай. Пачынаў будаваць Білл Клінтон, і працягвалі все амерыканскія прэзідэнты, але только на Трампа накінулись. Это ясна палітычная барацьба. І я не супраць палітычнай барацьбы, но я супраць таго, калі людзі робяць аднолькавае, а адным это можна, другім нельга. Это дастаткова нізка. Ёсць за што папрыкайце, але не папрыкайце за то, чаго не было, альбо за то, што робіць там прэзідэнт ЗША, што рабілі все яго папярэднікі аднолькава з аднолькавым імпэтам, і дэмакраты, рэспубліканцы будавалі гэтую сцяну. Так што наконт прарасійскага, Трамп, ён цынік, канешне. І ён, калі, я не веру абсалютна, што некая там какая-то прарасійская там лінія будзе, рэвалюцыя, паколькі ён прадстаўнік все-таки рэспубліканскай партыі, якая мы зараз да этого яшчэ, напэўна, вернемся, прагаласавала значнай ступені, там палова за дапамогу Украіне. І ён, вся яго адміністрацыя, все это фарміруецца людзьмі з партыі, это сістэма. І вось калі першы раз прыйшоў Трамп, многие думалі, што ён там столетняя рэвалюцыя разламае сістэму. Нет, все засталося. Просто один, не так уж рэдка былі на пасадзе амерыканскіх прэзідэнтаў такія как бы незвычайныя в асабістым сэнсе людзі, але яны не ламалі сістэму, і нема нейкіх, скажем, прыкметаў, што Трамп гэта зробіць. Яму дазволена не больш, чым дазволена. Ёсць кангрэс, который прымае найгалоўнейшыя, тым ліку, замежна-палітычныя рашэнні. Ёсць кангрэс, які можа і імпічмент зрабіць, і гэтак далей. І ёсць прэса, якая там, накінулась, помню, на Трампа справядліва, калі першая его сустрэча з Пуціным падалося прэсе, што ён занадта, скажем, был такі спрыяльны да Пуціна в той его першай кадэнцыі, да вайны яшчэ далёка. І вот тады в тым ліку крытыкавал Fox News абсолютно про республиканский канал, который за консерваторов, за республиканцев. Абсолютно яны наплевали на то, что Трамп республиканец, они его мутякали там некалькі дзён абсолютно
абсалютна вельмі рэзка. Так што вось і кангрэс і прэса, все гэта такія сілы, якія не дазволяць Трампу быць нейкім надсістэмай, быць нейкім там, як вы кажаце, прарасійскім, это абсалютна нереальна. Іншая справа, што ён, канешне, лічыць себе майстрам угодаў, дамоваў. Што то, што не здольны Байден, я соберу там, нейкія дасягненні былі его там с Кімом на той момант, ён першы амерыканскі прэзідэнт, который сустрэлся, і в пэўным сэнсе абмежаваў, там напружанасць спала, там Паўночная Корея перастала там неяк сваю бомбу. Ён там лічыў, што его есть дасягненні в сэнсе блізкавусходнія, калі сваёй больш праізраільскай пазіцыі, на самой справе яна аказалась больш, скажем, такая міралюбная, чым даволі такая і нашым і вашым пазіцыя дэмакратаў. Вось, што пры Трампу там было спакойна, сапраўды, скажем так, і арабскія гэтыя краіны падтрымлівалі Ізраіль супраць Ірана, і Іран не выпендрывался, асабліва баючыся. А больш такая мяккая пазіцыя дэмакратаў тым лікам можа прывяла да таго, што мы зараз назіраем на Блізкім Усходзе. Ёсць, я не стану так сцвярджаць, но ёсць і такія версіі. Так што абсалютна повторю адказ на ваше пытанне, не верю в ніякого там прарасійскі разворот, это немагчыма. Аднак веру, што Трамп будзе спрабаваць даказаць, што ён такі геній перамоваў, што ён можа знайсці такую формулу і пачаць прыступаць да нейкіх мірных перамоваў. Але да гэтага саспее ўжо час. Мне такое ўражанне, што ўжо нават калі пераможа Байден, ён уже пачне, ці его адміністрацыя пачне ставіць пытанне пра што неяк трэба вырашаць вось гэту вайну, і можа быць нават украінцам не все спадабаецца з таго, што яны пачнуць ім прапаноўваць. Паколькі яны Вашынгтону бачыш, што там няма нейкага, скажем, такога развароту няма, што вось украінскія, амерыканскія танкі на вуліцах Москвы. І яны зразумеюць, што гэтага няма, і будуць думаць, як тады заканчивать эту войну. Можа быть, вся праблема ў тым, чтоб своечасова прымаць адпаведныя абяцаныя рашэнні па пералічэнні зброі, па пералічэнні там фінансавай падтрымкі, і ўсё ж таки падтрымку, калі гаварыць пра вайсковую, я маю на ўвазе павялічваць не толькі аб'ёмамі, але і якасцю. І мы зараз прыступаем до гэтага рашэння, і я хочу зачитать, просто что недавно, это свежая навіна, да, калі Палата прадстаўнікоў нарэшце прагаласавала за выдзяленне ваеннай дапамогі Украіне, Ізраілю і Тайваню. Я так синхронно перакладаю. Гэты 60,8 мільярдаў дапамогі да Украіны, всем вядомая лічба, але давайте ее раскладзем. Может быть, не все гэта ўнікалі, не то, что я раскрываю нейкі там, просто то, что калі акрамя першага радка навінаў, калі прачытаць больш, то 23 мільярда на папаўненне запасаў зброі в США, 13 мільярдаў для фінансавання военных аперацый у США в регионе, 13,8 миллиардов на закупку новых узбраенняў, и 9 миллиардов выделяются Украине в форме льготного кредита, але Белый дом при жадании может его списать с початку 26 года. Законопроект подтримали 210 демократов и 101 республиканец, супраць голосовали 112 республиканцев. То есть пераважна гэтыя грошы военно-промысловому комплексу США, які потым гэтае узбраенне перадасць Украине. Нема такого, каб яны далі эти грошы Украине, карыстайцеся як хочаце. Нет, яны даюць эти грошы сваім вытворцам зброі, которые потым паводле закона павінны эту зброю перадаць Украине. И в принципе это не толькі лагічна, але і правільна. Пры ўсёй павазе, але чытаючы навіны про тое, колькі там раскрадаецца ва Украине рознай дапамогі і падтрымкі, то как-то, может быть, все ж таки лепей зброю, как-то яе не украдуць, может быть. Напэўна, это вы сказали, а не я, так что я думаю, что про украінскасці там, і ваших гостей, і ваших перадач, да, гэта той аспект, які таксама магчыма, які гучыць у гэтай крытыцы Украіны з боку там кансерватараў. Бачыце, як рэспубліканская партыя фактычна раскалолася, да, ровно пополам, адны прагаласавалі за, другі супраць. Я просто хочу вернуться, что мы апошні раз, вы любите со мной абмяркоўваць амерыканскія пытанні, в нашем апошнім эфире абмяркоўвалі гэта, и я сказал, что я маю аптымістычны погляд, что выніку Конгресс проголосуе, и республиканцы проголосуюць. Мне зараз прыемна, из пункту лежа не только, что я это сказала, что нарэшце это адбылося, что этот мой прогноз оказался правильным на фоне всех скептычных прогнозов, что республиканцы там супраць дапамогі Украины. Нет, бо частка республиканцев, по-першае, яна разумее, что
гэтай в тым ліку грошы пойдуць свайму ж военно-прамысловаму комплексу. Ну а другая частка она менавіта вось абапіралася на гэтыя аргументы, што дай украінцам, а там карупцыя, а там незразумела што робіцца. Вось, а тут калі такі варыянт, то можа быць гэтыя аргументы і зняліся. Ну да, ну будем спадзявацца, што ў любым выпадку падтрымка будзе і будуць дасылаць неабходную ўзбраенне зброю, і прычым што будуць менавіта якасна паляпшацца вось гэтыя паказчыкі ўзбраення. Маю на увазе, можа быць, далекабойныя ракеты, можа быць якая-нибудь самалёты, іншая тэхніка, якая зараз вельмі неабходная. Пачатак вайны, і тады я быў сярод іншых ведучым на Белсаце, ведучых всіх кінулі наведзенне раней, дзень эфиров, которые были там онлайн, и весь час подключались некие гости, и один из украинских политологов вось кажа, что вот мы потребуем, каб Захад, мы просим, каб Захад зачинил небо. Это был там люты, ці уже сакавік 22-го. И я так кажу, это не будет. И он так кажа, ну апешыл, як это там журналіст, ведучы, ему там нешта пярэчыць у разважанні. Ну, ўсё магчыма, але чаму вы так лічыце? Я кажу, ну, Захад на это не пойдзе, паколькі гэта прямая канфронтацыя з Расіяй, фактычна стан вайны з Расіяй, калі заходнія самалёты будуць там збіваць расійскія ракеты ці самалёты. Прайшло 2 гады, гэтага дасюль няма. Некаторыя, скажем так, ацэнкі і прагнозы, яны застаюцца дастаткова стабільнымі. Ізраільскі кейс не падштурхне ўсё ж таки змяніць сваю пазіцыю? Я маю на увазе Захада. А якім аспекце? Чаму? Чаму вот Ізраілю можна дапамагаць, а вот Украіне не? Не, они же дапамагаюць Украіне, а в сэнсе, што на Ізраіль все-таки не Россия нападае, там, не ядерная держава, так? Слухай, выбачай, Віталь, што пераб'ю, мяне просто не дае спакоя гэты факт. Наколькі ЗША, ну і Захад увогуле, такое, як это любіць, калектыўны Запад, баіцца сапраўды, што распаду России? Я бы не сказал, что это не такое, за что они трымаюцца вось як за сімвал веры. Нет. Але можна сказаць, што вось асабліва нашим маладым слухачам, гледачам можна сказаць, што Захад, там была холодная вайна, воеваў холодным чынам ідэалагічным, палітычным, эканамічным з СССР, але калі СССР пачаў актыўна падбірацца да свайго развалу, то в 91 годзе Захад весь кричал, не трэба нам распаду СССР. Это не просто абстракция, а это вышэйшие службовые особы. Президент на той момент Буш приезжал в СССР и выступал в тым ліку в Киеве и казал, навошта вы хочете отделиться от России, украинцам в Киеве. Ну, недзе 91, может быть, весна до распалу СССР, фактично до путча заставалось некалькі месяцаў. Вы лепш разом з Москвой рабіце дэмакратыю, нават нейкі момант і балтыйскім краінам, прибалтам уже не паліткарэктна казаць, трэба казаць балтыйскім краінам Балтыі, гаварылі Захад, ну давайте вы спачатку з расійскімі дэмакратамі зрабіце дэмакратыю разам в СССР, і потым уже можа думаеце па аддзяленні, яны казалі, не, мы спачатку аддзелімся, неважна там дэмакраты ці не, а потым уже хайны там дэмакратыю самі будуюць, пабудуюць ці не, это уже не наша справа. И да, это факт, что в некий момент вот Захад воевал супраць СССР, там, як все, не только конспирологи кажут, а реально так было, там, холодную войну вел, идеологичную, экономичную, там, снижал цены на нафту, каб СССР подрезать экономично. А коли справа дошла до распаду, спалохался этого, ну, перш за все чего? Ядерной зброи, что она расползется по разных краинах. С кожной краиной домовляться, а неведомо кто там, який там местный князек будет что робить в этих, как их там называют, Беларуси, Казахстана, Украины, еще не все ведали назвы, да, и гэтак далей. Так что зараз, вот я думаю, гэтага ж боится Захад, ну, скажем, не то, что вот для этого будет змагаться там до апошнего за целостность России, не. Але нормальная такая, ну, политичная и плюс обывательская боязнь того, а что будет? А раптом ядерная зброя будет расползаться по ихних, повсюль, где она есть, по ихних там 89 гэтых федеративных
областях и республиках. Хотя реально она там, в принципе, в одной, скажем, российской, фактично, ну, не так шмат месцаў, где она есть в іншых, так сказать, республиках автономных. Вось. И плюс, а якая это будет новая, так сказать, реальность? И плюс, а ці не ўзмоцніць гэта Китай? Зараз адзіная Россия хоть нейкім чынам, а можа она перадумае, и калі-нибудь зноў стане на наши прозаходнія рэйкі, как она не так давно была еще нават при Путине, не то что при Ельцине. Она при Путине першие путинские годы была абсолютно прозаходней, говорила про то, что хочет в НАТО вступить Россия. Вот. Допомагала Америце воевать в Афганистане не просто там морально, а давала аэродром, и все это военная допомога была. Путин был абсолютно прозаходним, перший свой термин. Вот. Лепшего не могли чакать. Нават больше прозаходней, чем Ельцин. Вот. Покольки не было при Путине там уже там Примакова, які разварочваў самолет. Так что яны бачаць, что это магчыма. И слабая, раздробленая и ввогуле разваленая Россия, гэта значит узмацнение Китая, які можа, ну, под шумок, чему бы не, забрать там великие территории, и придется уже иметь право с Китаем значно большим, чем зараз. Хотя, ну, китаязнаўцы кажут, что Китай ніколі вот этого не хочет. Китай вот хапае того, что внутри он есть. З іншого боку, у них есть уйгуры, которых они, у них есть, скажем так, Тибет, который уже многие забыли, якія не захапили и китаизируют, то чему бы им не захапіць Сибір в выпадку развалу России? Ну, тем больше, что Сибір, як кажуть китаїсти, ну і ті, хто там був, у Китаї так і називають часово страченные території. Ну, там невеликую частку, не всю Сибір, але там уже, ну, китаїзація відбувається в економічному і демографічному сенсі і так, без всяких розвалів Росії. Ну, вони да. приїжджають, вони там працюють, покольки русских там працювати, ну, скажем, мало є хто, а коли є, це не завсёды якісний яны больш працуюць под вінаводачнымі аддзеламі. Да, то, ну ладно, это вось так само не паліткарэктна гаварыць. Это рэчаіснасць. Але рэч у тым, што сапраўды вось яны прыязджаюць там бізнесы, а працаваць няма каму, привозят своих же китайцев на эти же свои же бизнесы, и внутри России китайцы працуют. Побач же китайские рестораны, где они же едут, и такие китайские там районы уже в многих городах абсолютно, ну, значные по территории и насельніцтву. Ну так, мне распавядалі людзі яшчэ, правда, там до 20-го года, у 18-м, якія прыязджалі беларусы з Сібіры, і казалі, што там ужо нават не чайна-тауны. Там уже там чайна губернии целое, там ну так. Все такое. Коли там один райцентр пераедзе, там же, по-моему, боюсь молиться, докладная лічба, але приблизно только каля 20 миллионов российцев живе за Уралом. Вся Россия 140 миллионов, и только 20 на большей частке территории живе за Уралом, и там, ну, пару вёсок китайских достатково туды переехал, вёска там по пару миллионов, райцентр китайский, и все, они просто станут большестью. Давай до беларускіх справаў вернемся. Можа быть, пачнем з Всебеларуска народнага хурала. Что там адбываецца? Як вы ацэньваеце гэтыя працэсы? Гэта пятае кола ці тое, што, можа быть, надасць новы нейкі імпульс і энергію вось гэтаму возу лукашэнкаўскаму? Ну, мало ли я варианты. Значит, что мне здаецца, ну, акрамя каб не спусціцца на варыянт сцёбу іроніі, што істотнае важна тут адзначыць. Першае, што все-таки гэта мае значэнне, першыню у Лукашэнкі з'явіцца, ну, так званы намеснік в нейкай структуры. Вы ж помните, у нас президент без вице-президента. Это от початку было. Можно уявить Лукашенко, вице-президент. Это не тот человек, которого хотел бы иметь. Вот, бо он один и незаменный. А тут з'явится, ну, формально наместник. З'явится там, ну, 15, не ведаю, колькі яны вырашыць чалавек, ну, так званы прэзідыум, так званае палітбюро. Канешне, зараз ідуць развагу. Ці гэта, ну, что-то падобна на савецкае палітбюро, хутчэй за ўсё, канешне, не. І гэта зараз, ну, пры наяўнасці жывога і адносна здаровага Лукашэнкі не мае ніякага значэння. Пакуль яно ёсць. Але, ну, в час X, вот это 15 чалавек, а час X, альбо, ну, фізічны нейкі адыход Лукашэнкі, альбо яго, што менш верагодна, палітычны адыход ад улады, гэтыя 15 чалавек будуць нешта вырашаць. Ясна, што гэтыя, так сказать, 1000, которые зберэцца, яны нічога не
Не, 1200, так? Нічога не вырашаюць, немагчыма 1200. А вот гэтых чалавек цікава будзе сачыць, каго яны выберуць у гэтай прэзідыум. То бок гэта людзі, якім Лукашенко пэўнай ступені, скажем, будзе давяраць, разумеючы іх магчымую ролю, зноў-такі паўтаруся, не пра яго палітычным жыцці, а в будучыні. І другое, што важна, наконт 5-го кола. Сапраўды, такое ўражанне, што як он з'явіўся вось гэты новы статус беларускага народнага схода. Памятаемся 20-й год, патрабаванне народу, плюс нібыта Расія патрабавала, што трэба неяк там штосьці мяняць, і былі дадзеныя нейкія абяцанні, што вось транзіт улады адбудзецца. Лукашенко про это казаў публічна, казаў, будзе у вас іншы прэзідэнт публічна. Гаспадар сваё слова, хоча бярэ, хоча забірае назад, да. Вось. І вот все это выродилось у гэтую новую конституцию, які приняли в 22-м годзе на так званом референдуме, где вот этот всебелорусский сход набывая, некие абсолютно новые конституционные полномочия. Ранее это просто было сборище неких людей, громадских, так сказать, общественников, которые избирались раз 4 года, за нечто голосовали, разыходзились, у их никаких не было полномочий. А теперь это внесли в конституцию як... И вот что? Теперь, кольки у нас таких важных, нібыта важных, але при Лукашенко все нанимают значение структур. Гэта палата прадстаўнікоў, Совет Республики. До речи, лишний раз будет сказать, что нафига Беларуси, унитарной державе, где нема ніякай федерации. Совет Республики, высшая палата. Советы Республики, Сенаты. Есть там в США, в России, где есть разные штаты, разные автономии, которые гэтые сенаторы их представляют. У нас это абсолютно штучное утворение, нема ніяких там гістарычна и палітычна розных интересов разных регионов. Просто вот Лукашенко придумал в свой час, в 96-м году, гэты сенат, так званый сенат Совет Республики над палатой прадстаўнікоў. Бо калі раптам палату прадстаўнікоў проникнуть некие оппозиционеры и надумают там некий импичмент ему робить, то есть вот этот высшая палата, которая не примет это, бо там выбираются люди депутатами, так сказать, ручными, и нават частку он призначает сам. Вот он побудовал такую систему. Но это абсолютно, вы кажете, там, 5-е коло, уже сам гэта Совет Республики 5-е коло. А тут еще гэты всебелорусский народный сход. Вот он еще одну подпорку придумал. Калі раптам там, вот еще одна подпорка для его некой политичной падтрымки. Так просто ураживая, наколькі ён, будуе вот гэтые структуры, якія павінны з усіх бакоў абараніць ягоную ладу ад пасягальніцтваў нават тэарэтычных, которые нават не праглядаюцца нідзе, што нейкія апозіцыянеры пранікнуць в нейкія структуры і будуць там неяк неправільна галасаваць. Так што, паўтаруся, вось наконт сходу, цікава будзе назіраць, хто будзе намеснікам. Конечно, про его адразу загаворыць про як патэнцыйнага пераемніка не абавязкова, не думаю, потым можем это абмеркаваць. Але вось пэўны элемент того, что гэта 5-е кола у гэтай канстытуцыйнай сістэме Беларусі, это сапраўды ёсць, паколькі в выпадку, калі зараз все працуе под аднаго чалавека, под одну асобу, одно прозвішча, все зразумела, але калі яго няма, і тут вот раптам няма, і яны пачынаюць кажа Качанова, Совет Республики, я самое галоўнае. По Конституции там, мне улада. Тут Рада бяспекі, силовики, которые реально всем кіруюць, кажут, это кто-то такая, мы тебя зараз арыштуем там. Да нават юридычна паводле там некого указа Лукашенко есть указ, что в выпадку его гвалтовной смерти передаецца улада в Совет, в эту Раду бяспекі. Вось. А доказать там гвалтовно, не гвалтовно, а вот мы скажем, что может гвалтовно, значит нам передается. А тут всебелорусский народный сход, его наместник, старшня будет Лукашенко, его наместник, и президиум кажет, да вот по Конституции у нас полномочия больше, чем у вас всех разом взятых. Мы будем галоўныя. І гэта сапраўды будзе разбалансіроўка сістэмы. У выпадку, калі, паўтаруся, 20-й раз, калі Лукашенко кудысьці сыходзіць. Таму я это і бачу так, што вот ён набудаваў гэтых структур. Прыйдзе час і ён, і нават вядома, куды, калі мы не бярэм гвалтоўна, а менавіта вот, кудысьці, маецца на ўвазе ў пекла, ён ўсё ж таки сыходзіць. И что мы тогда маем? Вот начинаются этой разборки. Нема ніякого такого, что вот есть некая схема, что мы маем. Вот этой разные структуры. Такое выражение, что почнется, кто просто
мацней на сёння то безумоўна сілавікі рада бяспекі вось той і возьме ўладу і вот калі ўж мы пачалі так сказать бокам абмяркоўваць гэты варыянт он заўсёды цікавы для всіх гледачоў якая будучыня выпадку вось сходу Лукашэнкі то найбольш верагодная на сёння гэта вось такая ну нехарошым словом назовем хунта калі вот этой сілавікі в радзе бяспекі скажуць што нам юрыдычна і фактычна ўлада прыналежыць і найбольш скажем так пакуль не праводзяць рэпрэсіі найбольш з палітычнай вагой яны маюць де-факто сілавікі Губазік кіруе краіны это я цытую адзін са сваіх тэкстаў вось такі загаловак ён меў так что вось гэты все беларускі народны сход ну паглядзім наколькі там яны адчуюць себе што яны вот той прэзідыум што яны вот таксама рэальная ўлада а не просто нейкія там прафсаюзы альбо БРСМ которых трымаюць там для масовкі выйти куды-нибудь на мітынг для этого няма прыкметаў што яны могуць адчуць рэальнай улады але можа быть калі Лукашенко там выступаючы скажа что вы ёсць будучыня так уже ж сказаў так носіцца з гэтым ВНСам быццам это сапраўды як мінімум калектыўны Лукашенко. Слухай, ну так носяцца і там з прафсаюзамі з БРСМ на самой справе пакуль это нічого не значыць вот калі там будуць прыняты нейкія фармальна юрыдычныя рашэнні на гэтым з'ездзе таму я кажу што не трэба так сказать іранізировать а трэба сачыць что там будзе і гэта на всяком разе для нас аглядальнікаў скажем палітычных экспертаў гэта істотна. Давай можа быть яшчэ одну тэму беларуска-польскую. І я тут маю на увазе што калі з'явілася інфармацыя праўда невядома дакладна па датах калі гэта насамрэч было але калі сустрэлася з Анджаем Пачобутам Анжеліка Борыс пачаліся размовы про тое што можа быць паколькі Лукашенко асабіста даў дазвол на такую сустрэчу гэта сігнал Польшчы што ён вот гатовы на нейкія такія вось скажем так перамовы нейкім чынам можа быть вот давайте мы тут Пачобута вот как-то вот вам а вы тут на нешта нам наколькі магчыма што нейкія сігналы пачаліся. Безумоўна я думаю яны ну правильно казалі про это аналітыкі якія больш вот этой нават разбіраюцца што адразу як Польша змянілася улада новы ўрад у лістападзе то гэтыя размовы пашлі і тады нават многія чакалі што вот літаральна Лукашенко зробіць нейкі яркі крок в першыя ж дні існавання ўлады гэтай новай польскай вызваліць Пачобута чым паставіць новую ўладу Польши в такое ну скажем некомфортное может быть становішча з неабходнасцю нечым адказаць. Але Лукашенко это не зрабіў вот пабаяўся ці не змог это дарэчы сапраўды ўжо так сказать трошки ну такія крокі развучыўся рабіць хотя бы это был бы вельмі выгодны для его крок паколькі вымушаў бы Варшаву нечым адказваць а цяпер ну ясна перамовы гэтыя там неяк працягваюцца і Лукашенко ну яго бок хоча за Пачобута нешта атрымаць. Я не ведаю что он хоча нейкае аслабленне может быть контролю на межы при тым что про это кажуць і многія беларусы но беларусы так кажуць про контроль там ну беларуская маецца на ўвазе дэмакратычная сілы апозіцыя мне недавно в двубой был яркая про гэта так сказать двубой про тое что ну межу зачыняць нельга а трэба адчыняць для грамадзян ну в шырокім сэнсе межу адчыняць і для віз і для там запускаць новыя там цягнікі автобусы і так далей зніжаць гэта скажем догляд на межы который ператварае пераход межы у 20-гадзіннае стаянне сам ведаю па сваіх справах это вось не я да мяне ездзяць вас людзі ніколі не ведаеш прыедзе праз 12 гадзін альбо праз 24 вось і а з іншого боку узмацняць санкцыі то бок для людзей адкрываць а для санкцый закрываць і прытым я ведаю што нават Украіна в сваіх перамовах з Польшай мне про это казалі польскія эксперты вот у іх там зараз ну напружанка працягваецца думалі на сыдзе нет она не сыходзіць з зернем украінскім яны сваіх перамовах украінцы патрабуюць ад Варшавы а вы больш шчыльна зачыняеце мяжу з Беларусю бо там тавары другаснага прызначэння ідуць на вайну расеевскую праз Беларусь праз беларускую мяжу а вы за этим не сочыце
І вось я не ведаю, што тут, конечно, Лукашенко яшчэ не цікавіць беларускія грамадзяне, каб дазваляць ім больш, так сказаць, контактаў з Польшай і так далей. Так што, безумоўна, што там нейкія ідуць. І плюс, конечно, Лукашенко зараз відавочна адчувае ўсё большы ціск з боку Москвы, і ён бы хацеў вось, как бы, сваё этот, ну, ясна, зараз абсолютно нереалістычна вярнуцца да нейкай там шматвектарнасці. Но ён бы хацеў хоць што магчыма зрабіць, то, што на што Москва яму не цыкне, не рыкне і не забароніць. Хоць бы нейкія прыкметы там, што я хоць магу там пра нешта дамаўляцца, што я магу са мной нейкія дамовы заключаць можна, глядзіце на будучыню. Ён жа і думае пра будучыню, жа не хоча сядзець. В выпадку чаго на адной лаве ён жа будзе гаварыць, што да ён заўсёды был за мір. Почитайце мои там заявы, там я все жыццё, а то, што рабілі з нашай тэрыторыі, так мяне ж не спыталі, там расейцы, калі бомбілі Украіну, яны ж паставілі перад фактам, а потым я разабрался, і вот цяпер уже нема нікога тут расійскіх войскаў, я не дазваляю ім тут быць, не стреляюць з нашай тэрыторыі. Так што, канешне, ён прамацоўвае нешта, але вот з іншого боку, ну, зараз цяжка сказаць ввогуле, в чым вот этот можа быць, скажем, обмен. Нават калі ён вызваліць там пачобыта, што для гэтага магчыма Польша ставіць так пытанне, што ну вы вызваляеце, мы потым падумаем, Лукашенко на это, конечно, не згодны. Нет, давайте вы нешта зрабіце. І я не зусім уяўляю, што можа в адказ такога зрабіць Польшча, каб Лукашенко задаволіла. Ну вот менавіта в нейкім гандлі, бо з іншага боку я ж кажу, там дэмакратычныя сілы, той же Латушка заявляе, што трэба ввогуле больш рэзка ультыматум ставіць, перакрываць мяжу для тавараў, каб на Лукашенко наехаў Кітай і патрабаваў вызваліць палітвязняў. Я не упэўнены, што так это працуе, но сама эта ідэя, ну, я не скептычна да яе ставлюся. Мне здаецца, ну, калі што і можа, как бы, вот вызваліць в шырокім сэнсе, ці пачаць працэс вызвалення палітвязняў, то гэта сапраўды ультыматум. Хаця іншыя кажуць, што можа быць толькі вось наадварот, іншая палітыка, нейкіх дамоўленасцяў, нейкіх абмену там жэстамі, абмену там, скажем, прыгінаннем вот адзін перад другім. Ну, пытанне адкрытае. Ну да, слухай, як ты лічыш, що ж таки, от зараз мяне вельмі здзівіла інфармацыя про тое, што будуць новыя суды над шэрагам палітвязняў, там Тихановскі, Статкевич, Лосік, Павел Белавус. Ну, відавочна, што гэта знак. Але вот што хочуць тут данесці, што мы тут што хочам, то і робім, дык это і так вядома. Ну так. Да это уже не знак, это уже, мне здаецца, не знак, это уже нейкая інерцыя. Ну, а ж вось, калі толькі чалавек вызваляецца, ну, як вот, ну, самый знакаміты там прыклад Судаленко, так, вызваліўся, адсидел чалавек сваё. Ну, там же фактычна такі кантроль, што гэта яго жыццё на свабодзе, так званы, ператвараецца в нейкі, таксама, в хатні арышт, там полный контроль над всеми дзеяннямі, над телефонамі, над рахункамі там, паколькі ён был внесены спіс экстрэмістаў. І тыя, хто вызваліўся, адсидзеў уже, у іх вельмі вялікая верагоднасць, што іх зноў пасадзяць за нешта. Яны просто ідуць па спісах, вот, ну, как бы новых знайсці цяжка, іх трэба там неяк шукаць, доказы, а вот чалавек, который палітычны, аказалася там, за нейкі лайк пасадзілі, а за другі лайк не пасадзілі. А ім вот этим структурам сілавым весь час трэба кагосьці сажаць, яны в гэтым бачаць сэнс свайго існавання. І вы заўважылі, як вот это просто некая містыка, гэтая лічба палітвязняў, як она не мяняецца месяцамі. Это вакол 1400-1500, хотя многие аглядальнікі, я вот калі там прагноз на год, я кожны раз хочу помыляться и помыляюсь, раблю прогноз, что эта лічба зменшится, бо люди будут вызваляться, а новых активно так не будут брать. А они берут, вот нібыта у их некая задача, они берут новых, как бы эта вот лічба была в районе этих 1500, ну, официальных, на самой справе их больше, но официально признанных правооборонцами. Только когось вызвалили, и они нібыта одразу хапают новых, как бы просто не зменшалась эта лічба. Вот это, напевно, в этом я не бачу сенс своего некого дебильного, я бы сказал, існавання гэтай силовики. Ну, а то, что вот уже палітвязняў, скажем, которые сидяць по самых великих терминах, их хочуць судзіць по-новому, ну, гэта уже вот сапраўды нейкі маразм гэтай машины. Я нават сапраўды великого палітычнага сэнсу, ну, что мы можем рабіць любые антыгуманныя дзеянні, ну, это сапраўды ніхто уже не здзіўляецца. Вот. Так что вот
я б сказал бы просто это ўжо такая вот не то что інерцыя, а гэта ўжо машына дзейнічае сама па сябе. Наколькі ўсё ж таки гэта вот ты маеш, наколькі б там не казалі, што мы тут у замежжы адарваліся ад таго, што там адбываецца ў краіне, наколькі там разумеем настроі і ўвогуле тое там, што адбываецца, ўсё ж такі, вот як ты думаеш, калі параўноўваць з гісторыяй, можа быць, для пераважнай большасці простых людзей, якія, можа быць, там не тое, што там мала цікавяцца, жывуць сваім звычайным жыццём. Вот гэтыя рэпрэсіі, якія мы бачым, якія нас шакуюць, на якія мы звяртаем увагі, наколькі там для іх яны відавочныя і наколькі ўсё ж такі яны неяк уплываюць на іх жыццё? Конечно, відавочна. Я думаю, это вельмі шмат людзей, хто-небудзь там сярод сваякоў, знаёмых, у многіх. Я просто шмат чуў, я выбачаю, што я перебываю, што вот мы живем у сваёй, пэўнай такой бурбалке, у якім сэнсе, што вот мы кажам, што вот у Мінску, умоўна кажучы, нікога не асталася, усе з'ехалі. Но это з'ехалі з нашага асяродку. Я приведу прыклад. Не першы год мы займаемся этой палітыкай, журналістыкай. Все такое было і до 2020 года. Людей демократычных, нацыянальна арыентаваных абвінавачвалі, которые жылі в Беларусі, мы все абвінавачвалі, што вы живете в некім гетта. Вот гетта, дзе гавораць по-беларуску, цікавяцца культурай, ходзяць на беларускія канцэрты, а іншы народ жыве по-іншаму. Но это ж такая тупасць, в тым сэнсе, што тупасць лічыць, што людзі, якія жывуць нейкімі, скажем, сваімі тэмамі, што не ведаюць астатняго жыцця. Вот элементарны прыклад, там умоўна скажем, я там не часто, а фактычна амаль не мацюкаюся матам, не гавару матам. А што, я не ведаю, што іншыя людзі гавораць? Ведаю. Ці там я не ведаю, што людзі там пісаюць, скажем, мягка в пад'ездах, ведаю, но я это не раблю, умоўна скажем. Такія прыклады, калі ты ведаеш про то, што чым людзі жывуць, ты жыў в Беларусі там весь этот час, і тебе весь час мяне абвінавачвалі, што мы вот типа не ведаем жыцця, паколькі мы вось нейкімі высокімі матэрыямі. Это такая смешная ввогуле вот это вот культ савецкіх часоў простых людзей. Вось калі, напрыклад, два, умоўна скажем, брата с одной вёскі. Один застался, там, трактористом, ці просто колгаснікам, а другі пошел там, закончил институт, стал академиком, потрапил некие верхи, там, жил, ці ездил в розныя краіны, 20 там краінаў наведваў, на розных конференциях, там, шмат чего. И вось пісьменніца якая-нибудь, напрыклад, лаўрэатка Нобелевскай прэміі. Каго будзе пытацца пра жыццё? Хто сапраўды, на яе думку, ці на думку іншага пісьменніка, ці журналіста, сапраўды ведае жыццё? Вот той простенькі чалавек, трактарыст, ці просто калгаснік, які там в полі працуе, бо ён з народа, а гэты яго брат, акадэмік, ён не з народа, ён уже оторвался от народа. І это такая дурость, калі людзей, які чагосьці дасягаюць в нейкім развіцці сваім, пачынаюць, што яны адарваліся ад народа, што яны народ не ведаюць. Ёсць права, ты ведаеш там, што адбываецца, но ты можаш жыць трошки іншымі інтарэсамі. То, што было для ўсіх нас, калі мы жылі в Беларусі. Это нічого не змянілось, што зараз мы живем не в Беларусі, тое ж самае абвінавачванне, што людзі нейкім чынам чамусьці чагосьці не разумеюць. Добра, мы с тобой разумеем. Мы журналисты, наша работа такая спрабаваць зразумець. А вот возьми ўсіх гэтых вот прадстаўнікоў дэмакратычных сілаў. Не разумеюць, ездзяць толькі па сваіх гэтых, як там называюць, палітычных турызмам займаюцца, ездзяць пра беларускі народ не думаюць вот адні слова зусім, толькі сваім жыццём жывуць і нічога ўвогуле іх не цікавіць і не ведаюць яны вот. Ну што, не так? Яны робяць тое, што в сваім статусе і сваёй сітуацыі яны, так сказать, могуць рабіць. А што б критики хотели, каб яны приехали в Беларусь и агитовали там, умовно скажем, там, не ведаю, Тихановская, Щегельский, Латушка приехали в Беларусь и проводили митинг на площади Незалежности, боюсь, они не доехали до площади Незалежности. Боюсь, что на межы там где-нибудь их бы затрымали, так что в дадзеным выпадку, гэта папроки трошки не зусім в тему, але в тему тое, что, может быть, вот гэты туризм, ён что-нибудь приносит ці не. Тут критика цалкам можа быць і справядлівай, у тым сэнсе, што хочацца нейкія рашэнні, тым ліку альбо для людзей Беларусі там
па санкцыях, па візавых пытаннях, ці там для беларусаў, якія за мяжой, па пытаннях там легалізацыі, па пытаннях там умоўна скажем студэнтаў. Ну калі в некую краіну наша дэлегацыя ездзіла, а потым эта краіна прыводзіць нейкія абмежаванні для беларусаў на тым жа ўзроўні, што і для расейцаў, то гэта выклікае пытанне, што ж вы там былі, вы ж там нібыта пра нешта дамовіліся, а тут бац, і умоўная Чэхія прымае нейкія антыбеларускія скажем рэгуляцыі, ну не скажем законы, а скажем дзеянні. Таму ну ясна, што ніхто не пазбаўлены скажем імунітэта ад крытыкі, в этом сэнсе крытыкаваць можна, но не в тым сэнсе, што вы там вот штосьці там прыязджайце ў Беларусі і рабіце штосьці добрае для Беларусі. Ясна, што гэта в дадзеным выпадку немагчыма. Віталь, мы ўсе ведаем, дзякуючы тваім шчыраванням у Мікіты, што ну ты ледзь не стаў прэзідэнтам Беларусі. Ну добра, вырашыў не ісці, там мало можа быць досведу, хаця ў гэтым сумняюся, тым не менш прыняў такое рашэнне. У каардынацыйную раду пойдзеш? Нет. Чаму? Ну я такая была, калі пачынала ты это пытанне, то я думаю, это здзека, іронія альбо ну што значит ледь не стаў? Ну трэба ж патлумачыць, што ну был момант у 19 годзе, калі мяне запрашалі там пайсці в кандыдаты, я адмовіўся, узважыўшы даволі доўга думаючы, узважыўшы ўсе за і супраць, я адмовіўся, бо не лічыў, што гэта нечым дапаможа краіне, нават не думаючы неяк так пра сабе, то бок не лічыў это варыянт, што скажем ён это было там в кастрычніку, в лістападзе 19-го. Вось. Ну і прыблізна тая ж логіка. То есть мне няма логікі в дзеяннях, што вось нешта кудысьці пайсці для таго, каб, ну там, як мне казалі, ну был бы радок біяграфіі у тебе. Ну такого аргументу у меня няма. Как бы, ну, не знаю, можа я такі чалавек старарэжымны, ці там олдскульны, кажуць, мне неяк турбуе менавіта вось гэта. Думаю, как бы в першую чаргу не пра сябе, а пра радзіму, ну, в дадзеным выпадку. Але пагадзіся, як бы прыгожа артыкул у Вікіпедыі чытаўся. Ну да, значит, был осуждены на 12 годов, пригодно читался бы артикул. Вот как-то мне это... С этого же пункту гледжання, ну якая координаційная рада? Ну, не тому, что я там, ну, журналисты, это, конечно, треба отделять. Ну, але тому, что, ну, гэта в пэўнай ступені такая трошки виртуальная на сёння політика. Ну, паважаю тых людей, которые идут, это трэба. Я лічу, что этот орган павінен быць створаны туды, як некая, ну, скажем так, тренировка демократии, ну, в дадзены момент то, что мы можем, люди, которые окунулись за межами Беларуси, ну, але с пункту гледжання того, что, ну, у меня все-таки достатково журналистских функций и на Радио Свобода, и на Белсаті, и как бы они в этой функции, безумовно, вступили бы в супярэчнасць знаходжанню ў Координацыйнай радзе. Таким чынам, вось Віталь мягкай падвёў мяне до таго моманту такой невялікай рэкламы, што сачыце за матэрыяламі, якія выходзяць на Радыё Свабода за аўтарствам Віталя Цыганкова, за яго праграмай «Двубой» на Белсаце. Ну і, безумоўна, падпісвайцеся на тэлеграм-канал Віталя Цыганкова. Здаецца, пакуль яшчэ экстрэмісцкім не прызнаны. Не. Дивно, да? Но вот, видать, мае некую там волосатую руку. Неприкметный там, каля там 1000 подписчиков, это никому не цікаво. Слухай, уже факт тое, что добра прыкметны на Свабодзе і на Белсаце, і маеш свой тэлеграм-канал, калі ўжо прызнаюць нейкія там дворовые чатики на 5,5 человек экстремистскими, так что уж тут казать. Але тым не менш, сачыце, подписывайтеся, там где гэта можно, ставьте свои подабайки и задавайте пытанні, где не можно, то можете прийти на YouTube канал Еврорады, подписаться, расширить, натиснуть на звоночек и задать свое пытанне Віталю Цыганкову наступны раз, калі ён прыйдзе. Так, Віталь, что яшчэ не абмеркавалі? Не абмеркавалі, можа быть, твоё бачанне того, что ж это так вот левацких нейкіх и не левацких, а нейкіх таких прорасійскіх настрояў і палітыкаў прыходзіць да ўлады апошнім часам у Европе? Я бы нават вот зноў-таки не сказаў бы, что гэта
Ну скажем прарасійскія, я бы гэта просто бачыў як людзі, якія ўспрымаюць сябе як альтэрнатыву таму асноўнаму палітычнаму курсу, палітычнаму ладу, які зараз ёсць на захадзе. Многія его называюць там леваліберальным, там, во всяком разе в ідэалогіі, хаця на самой справе многіх заходніх краінах зараз дастаткова цэнтрысцкія альбо правыя партыі ва ўладзе, але все-таки ёсць такое адчуванне, што нейк в ідэалогіі пануе нейкі такі умоўна скажем прагрэсійскі леваліберальны ўхіл. І гэтыя партыі яны, скажем так, калі пазіцыянуюць сябе як апазіцыя, як альтэрнатыва, то яны з'яўляюцца альтэрнатывай і в геапалітычным сэнсе. Калі вот наши улады падтрымліваюць там праціўнікаў России, то мы что-то там будем гаварыць за Россию. Я не думаю, что іх реально ёсць там нейкія прарасійскія сімпатыі. В этом сэнсе шмат чаго, напрыклад, оказывается на самой справе не так, як выглядае. Напрыклад, як вот в Італіі прыйшла да ўлады такая правацэнтрысцкая, альбо нават называлі лесні права-кансерватыўная кааліцыя, і што цяперашняя прэм'ерка Італіі, яна моцна за дапамогу Украіне, она працягвае свае антыэмігранцкія і прамовы і крокі, за што ее вот не любяць левы, але в сэнсе геапалітычным і в сэнсе нейкіх такіх рэчаў палітычна важных яна абсолютно і дэмакратычная, і праўкраінская, і не трэба там лічыць, што умоўна скажем, вот они такія сілы, яны адразу становяцца прарасійскімі. Я кажу, это в значнай ступені выклікана палітычнай барацьбой і жаданнем чымсьці выдзяляцца. Раз вы за, то мы супраць. Гэта такое ёсць. Помните, як этот славуты мем, калі кажуць, Давлатов придумал, что калі Добродского пришел Довлатов, и это там перастройка была, ось перамены в СССР, там за мяжой яны жылі, і пра гэта Довлатов ему расказаў і сказаў, што нават Лукашенко боже, кому что, да. Нават Евгений Евтушенко выступил супраць калгасов. И Бродский, маўляў, сказал, что Евтушенко супраць, тады я за. Вось, так что такі элемент ёсць. Просто противостояние, борьба, вось. И я бы не сказал вот твою оценку, что неяк этой партии неяк моцна набираюць и там перамагаюць, такого нема. Это я просил, каб ты, может быть, супакоіў мяне. На завершение, уже улічваючы твой спраўджаны прогноз, что захад неба над Украиной не закрые, скажи мне, кай ласка, ось пэўны час тому вялікі галоўнакамандуючы там Наполеон сучаснасці Лукашенко на аршанскім плацдарме сел там на раскладны крэсла, взял, стоять уже не можа, да, взял свайго шпіца гэтага аддутлаватага на руки, и вот так, знаешь, адсель грозить мы будем Туску. Ашмянскі, не аршанскі. Да, ашмянскі. Да, что-то мне... Сорше там іншым людям пагражаць трэба. Да. Аршанская битва там. Ашмянскі плацдарм, да, там, где этот самый Гайдукевич свой ледь дикпик не адмарозіў. Вот, але будзе нападенне. Кого на кого? Как на кого? Там же Лукашенко обещал, что мы там вот... и как бы Сахашчик с Латушком казали, что там вот рыхтуется на напад на Литву. На заканчэнне, да, вкусное на третье. Это трэба было пачынаць с этого. Это долгая размова. Колькі нас есть хвілін? Пару хвілінак яшчэ ёсць? Пару давай. Да. В тым сэнсе, что зараз, безумоўна, пакуль Россия занята, так сказать, Украиной, моцна занята, и нема ніякіх прыкмет того, что там некая концентрация войскаў, але тое, что при нейкім неспрыяльным развіцці гістарычных падзеяў гэта праз 3, 5, 7 гадоў можа быць, то гэта цалкам так, вось, паколькі, можа быць, нават не праз 3-5, не летом, як сказал Сахашчик. Не знаю, ён военный человек, что он говорил, какое летом, калі это трэба, некалькі там месяцаў перасоўваць десяткі тысяч войскаў сюды, вось, каб нешта пачаць там. Халезін больше реалистично сказал, на конец осени, пасля прэзідэнцкіх выбораў США. Ладно, не хочу конкретно. Это то самое люди, которые казали, что в верасні 20-го Лукашенко уже не будзе. Есть такие заголовки, а вот он неяк застаўся. Так приблизно той же самый прогноз, что там с территории Беларуси и России будет напад на Польшу и Литву летом, осенью. Нет, абсолютно нет. Тут нават не трэба потым праз наступным нашым эфире казаць, что этот мой прогноз
прогноз справдзіўся, бо гэта занадта прымітыўны і просты прогноз, каб, так сказать, ён не спраўдзіўся. Але мы кажам пра больш вялікую гістарычную перспектыву, і калі Расія не атрымае моцную паразу в Украіне, она там затаіцца, будзе заключана нейкае там пагадненне дэмаркацыйнае, ці там застанецца ў стане, як было пасля 14-го, стане такой вайны, скажем, млявай, вось, то чаму б ёй не прыйсці ў галаву гэтай галовы, скажем, уже не зусім адэкватнай рэальнасці, што можна і там нешта зрабіць. Вось, скажу, дарэчы, што я пакідаю гэтаму вельмі маленькі процент. Я нават не ведаю, ці можна даваць его там 20-30, вот это максимум. Хутчэй за ўсё процентаў на 70-80, што гэтага не адбудзецца, што не адбудзецца вайны, скажем, сухапутнай России супраць НАТО. Можа быць, яна захоча праверыць нейкія там гібридным шляхам, маленькай правакацыяй, праверыць, так сказать, гатоўнасць НАТО, пераканацца, што да, нет, яны не збіраюцца атакаваць Россию по всім сваім фронте ад того, что там нейкая правакацыя зробіцца на там расійска-заходняй, там праз Калінінград ці беларуска-заходняй межы. Вот гэта можа быць. Яны настолькі зараз адарваныя, так, як сказать, ашалелыя, там, настолько отмороженыя, вот правильно, што яны могуць себе это дазволіць. Але думаючы, безумоўна, яны могуць себе дазволіць, думаючы, што радыкальнага адказу не будзе. Вось так. Але вот паўнамасштабная, шырокая вайна, кім, чым, вот это, как бы галоўныя пытанні, якія пакідаюць гэтаму сцэнарыю вельмі мінімальны процент. Вот бачите, все ж таки шоу под назвой «А сейчас я вам покажу откуда», мы вот такого от Віталя Цыганкова не побачили гэтым разом. Может быть, наступным ён больш дасканала падрыхтуецца да эфиру і карты прынясе. Дзякуй вялікі, Віталь, заўсёды прыемна з тобой пагаварыць, пачуць твою ацэнку таго, што адбываецца. Каб гэтыя словы падзялялі гледачы, я спадзяюся. Безумоўна, у нас амаль 900 гледачоў зараз на эфіры, так што думаю, што варта нам сустракацца часцей. Ну і яшчэ раз нагадываю, сачыце за праграмамі Віталя на Белсаце, на артыкуламі на Радыё Свабода, ну і безумоўна тэлеграм-канал Віталя Цыганкова таксама варты ўвагі. Ну і YouTube-канал Еўрада, калі для вас гэта бяспечна, безумоўна подписывайтеся, расширвайце і задавайце свае пытанні. Дзякуй вялікі, жыве Беларусь. Жыве, дзякуй.